Боже, дай моцы, розуму, цярпення, часу, каб раскруціць клубок гістарычнай загадкі, каб разгадаць людзей, якія стварылі гэтую інтрыгу, адчуць той час тых небажыхароў, асобаў, якія ці то авантурна, ці то знарок, ці то па Божай волі стваралі і гісторыю нашу, і свой лёс. Владимир Липский. А ўсё пачалося з таго, што я атрымаў высокую ўзнагароду – ордэн святога Дмітрія. І паступова у маёй душы нараджалася незвычайная тайна, святая тайна. Хто такі Дмітрий? Альбо ён сын Івана Грознага, альбо ён і лжэ-Дмітрий, альбо ён падрыхтаваны беларусамі і засланы, так сказаць, у Масковію царём. І я пачаў разгадваць эту загадку. И на початку мне было страшно. До этой тайны, до этой таямницы пробивались 500 авторов. 500! И вот в основе моего романа лежат дневники Марины Мнишек. Яна едет на коронацию в Москву. В Москве на троне уже сидит Дмитрий, царь Московии. Яна едзе на каранацыю, яна размышляе, яна бачыць Беларусь. Яна сустракаецца ўрэшце з Дмітрием. А вот што далей было, это все ў кнізе. Царь. Ганаруся. Ганаруся я тым, што ў нас ёсць такая кніжка. Тым, што яе можна чытаць і вучыцца па ёй. І не проста можна, а трэба вучыцца па ёй. І у кнізе зашмат гумару. Не зашмат, наадварот. Шмат добрага, такога сапраўднага народнага гумару, вясковага гумару у тых месц палешукоўскіх, дзе адбываюцца гэтыя падзеі. Вельмі прыемна, што захавалася, ствараецца такая добрая традыцыя, каб усе самыя цікавыя літаратурныя падзеі адбываліся менавіта ў музеі гісторыі беларускай літаратуры. Бо менавіта тут зараз і ствараецца гісторыя. Ну, з першага таго, што мы ўжо дакументуем стварэнне вось гэтага цудоўнага рамана, пэўна, такога нам і не хапала. Бракавала таго, што мы можам ганарыцца сваёй гісторыяй. І вось гэта яшчэ раз паказчык таго, што мы самі пра сябе павінны ведаць і ганарыцца сваёй гісторыяй, каб стварыць гэту гісторыю і надалей. Бо менавіта з гэтай ідуць нашы падмуркі, і менавіта з гэтай ідуць павага да нашага народа, да нашай бацькаўшчыны. У нас гісторыя пачыналася з 1917 года. Мы манкурты, мы не ведаем, я ўжо кажу пра моладзь, мы не ведаем Беларусь. Мы развучыліся думаць трошкі шырэй свайго хутара. Няма дзяржаўнага падыходу, а вот это падзея, я лічу, вот у культурным жыцці Беларусі. Дзякуй, братка. Владимир Степанович выдатна выкарыстаў народныя традыцыі, фальклор у апісанні побыту, жыцця і працы мясцовых жыхароў. Як гэта ўспрымалася замежнымі гасцямі. Это, безумоўна, пашырае нашы веды аб нашай Беларусі, аб нашай радзіме, якую мы не заўсёды добра ведаем. Вось для іх будзе сапраўднае адкрыццё, таму што не астаноўка Марыны Мнішак у нейкім мястэчку, аб нейкім гарадку, тут жа цэлы комплекс дадатковай інфармацыі, якім это быў гарадок, якія людзі жылі, якія там традыцыі былі, якія там знакамітасці былі, якія там помнікі захаваліся, і адразу суадносіцца сённяшнім днём. Вось што захавалася, што згубілася. Безумоўна, дарослы чалавек ужо пачынае аналізаваць. Это таксама вельмі важна. Гэта кніга, гэты уклад нашего письменника, знакомитого Владимира Степановича Липского, у подмурок нашей будучыні.
Ну, нельга сёння ні одну сям'ю уявіць без моцнага кахання. І тут кахання з аднаго боку паміж царэўнай Марынай Мнішак і Дмітрыем і любоў. Любоў аўтарская. Таму што так мог бы напісаць чалавек, які сапраўды улюбёны ў нашу гісторыю. У тых людзей, якія жылі да нас, у тых людзей, якія стваралі Беларусь, кіравалі вялізнай еўрапейскай дзяржавай. Вялікі дзякуй, што вы жывяце. Вот. Хочу пожадать вам новых творчых планов. И самое главное, уже не пожадание, а распоряжение. То есть, так, дожить до 100 годов. Конечно. И створить много цікавых творов. Да. Дякую. Аўтар працаваў над романом цягам 5 гадоў. Ён дакладна вывучаў архіўныя матэрыялы, выязджаў у тыя мясціны, якія звязаны з дзеяннямі романа. І мне здаецца, ён уклаў вельмі многа сваёй душы, свайго сэрца, сваёй энергіі. І гэта энергія павінна ў абавязковым парадку вярнуцца да чытача. Калі мы расказваем пра нейкія імёны знакамітых людзей, канешне, чытачу хочацца убачыць ужывую, не проста уявіць, як выглядала там Марыя Мнішак, як выглядаў цар таго часу, як героі, з якімі яны сустракаліся. Таму я звярнуўся да нашых мастакоў, да Лойкі Георгія Валянціновича і Данэлі Леоніда Пятровича з просьбай стварыць такія вобразы, мастацкія вобразы, каб яны засталіся ў гісторыі. А книга действительно, надо сказать, я повторяюсь, захватывает. Потому что я ее начинал так достаточно спокойно, а потом прочитал очень быстро и почти не отрываясь. После этого я там начал уже и свой родовод копать. И тоже нашел свой герб. Спочатку было тяжко. И я думаю, что у нас что-то здесь получилось. Может быть, так даже вот прошел час, и уже новыми очима мы сейчас глядим. И я бачу, что даже хочется себя трохи неяковично поднять, что добро. На вы. Добро, на вы, да. Добро получилось. Той, хто уважливо прочитає гэтую книгу, ён сапраўды адчуе жаданне шукаць свае карані, шукаць сваё я і шукаць сябе, сваю справу, сваю мару, каб быць сапраўды часткай свайго народу і з гонарам жыць на сваёй роднай зямлі, якая калісьці была з назвай Великое княжество Литовское, а сёння назва Беларусь. Несмотря на лихо закрученный сюжет, я воспринимаю эту книгу как философский роман, как исповедь, как выдох души автора. И это огромный труд, это невероятно огромный труд, пласт, погружение в эпоху, погружение в судьбы людей. И читая роман, я слышала ваши слова о белорусском народе, которого на протяжении веков изранили, уничтожали. Сколько войн прошло по нашей земле, сколько крови белорусов оросило эту землю. И несмотря на все эти невзгоды, на все эти трагедии, на все эти вековые уничтожающие процессы, которые бурлили на этой земле, народ сохранил себя, сохранил культуру, сохранил язык, а значит, сохранил свою душу.